Гэта ён. Так, ён. Мае спачуванні, спадар. Хаця пачакайце. Так. Ці ён гэта? Не спяшайцеся, праверце уважліва. Так, гэта адназначна ён. Ясна. Тады, калі вы скончылі... Чакай. Падаецца, гэта ён. Так, добра. Хутчэй за ўсё, гэта ён. Гэта ўсё ж такі ён? Чакаю. Я толькі хуценька. Так, спадар, прабачце, я ведаю, што вы сляпы, але трэба вырашыць. Хто сказаў, што я сляпы? О, дзякуй Богу. А я не патолаганатам. Дык і я не мёртвы. Але працягвайце агляд. Не, гэта не ён. Калі ласка, патлумачце мне хто-небудзь, навошта я агучваю такую ахінею, а? Я не ведаю сам. Я не ведаю. I don't know.